Доброго ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Кася, а чаму тут кубкі стаяць? Ты запрашаеш нас на чаяванне? Я не супраць, вельмі люблю піць чай, асабліва з цукеркамі. А хто ж гэта не любіць? Я таксама, але чай мы сёння піць не будзем. Як гэта? А навошта тады кубкі? А гэта табе для натхнення, Лесік. Кубкі для натхнення? Так, ты ж сам калісьці казаў, што нават простыя рэчы захоўваюць у сабе шмат цікавага. Казаў, і што? Дык можа ты нам раскажаш штосьці цікавае пра кубкі? Так бы адразу і казалі, сябры. Вядома, раскажу. Вось, Лесік, раскажы, з чаго стварылі первыя кубкі? Мне, напрыклад, здаецца, што са шкла. Не так, Лесік? Крышачку не. Самыя першыя кубкі стварылі з гліны. Нічога сабе, а чаму менавіта з яе? Вельмі даўно, калі людзі жылі ў пячорах, ніхто нават не ведаў пра шкло, пластмасу. А вось гліна была для іх звыклым сродкам. І што, атрымліваецца, што ўсе ў даўнія часы пілі з гліняных кубкаў? Не зусім. А якія яшчэ кубкі былі? Самыя лепшыя кубкі былі ў рыцараў. А самыя лепшыя, гэта якія, Лесік? Такія кубкі ствараліся з рагоў жывёл ці нават з дрэва. І яны былі вельмі моцнымі, як і самі рыцары. На самой справе кубок вельмі цікавае вынаходства. І вушка на кубку таксама. А што, вушка? Вынаходства? Мне здавалася, што яно з'явілася ў той жа момант, што і сам кубак. А вось і не. Вушка прыдумалі праз многа гадоў пасля з'яўлення першага кубка. І адбылося гэта ў Кітаі. Якія малайцы кітайцы? Паклапаціліся, каб нам было за што трымацца, калі чай п'ём. Трошачкі не гэтак, Кась. Вушка прыдумалі для таго, каб было зручней падвешваць кубак і падаграваць яго на вогнішчы. Нішто сабе! А які самы вялікі кубак ведаеш, Лесік? Многія краіны спрачаюцца на гэты конт. Самыя вялікія кубкі ўсталяваны і ў Лондоне, сталіцы Великабрытаніі, і ў Бейруце, сталіцы Лівана. Такія кубачкі вышынёй як трохпавярховы дом і вагой у некалькі тонн. Толькі уявіце сабе. І хто п'е з такіх кубкаў? Я чуў, што веліканаў не існуе. Усё правільна. З гэтых вялізных кубкаў ніхто не п'е. Гэта звычайныя скульптуры. Імі можна любавацца, фатаграфавацца побач. Ой, я б з задавальненнем зрабіла фота на фоне кубка гіганта. Спатрэбіцца час, каб дабрацца да гэтых кубкаў. У мяне ёсць іншая прапанова. Яна вам таксама спадабаецца. І якая ж? О, выпіць чаю з цукеркамі з нашых кубачкаў. Я згодны. А разам з тым паглядзець цікавы ранішні мультфільм. Увага на экран! Кася, а што ў цябе здарылася? Чаго сумуеш? Што здарылася, сяброўка? Хтосьці з'еў твае цукеркі? Ды не, я з-за іншага сумую. І-за чаго? Я вось на хвіліначку задумалась. У свеце столькі цікавых месцаў, а пра іх амаль ніхто не ведае. Я вось таксама пра многія месцы не ведаю, але ж не сумую. І ты не сумуй. Як не сумаваць? Нават нашы гледачы не ведаюць пра тое, колькі цікавага ёсць у свеце. А за гэта, Касечка, не хвалюйся. Зараз усё хутка паправім. Як жа гэта мы зробім, Лесік? А ўсё проста. Раскажу вам і нашым гледачам пра шкляны пляж. Шкляны пляж? А гэта як? Пляж, які створаны са шкла? Амаль што. А як ён выглядае? Гэта пляж, які складаецца з вялікай колькасці шкляных рознакаляровых каменьчыкаў. Яны маленькія, але прыгожыя. А дзе такі пляж знаходзіцца? Ён знаходзіцца ў Каліфорніі, у Злучаных Штатах Амерыкі. Даволі далёка. Ой, а давайте знойдем шкло і такі ж пляж створым. Цікавая прапанова. Давайте паспрабуем. Але не,
Пачакайце, сябры, усё не так проста. Па-першае, лепш не чапаць шкло, гэта вельмі рызыкова. Можна пашкодзіць рукі, сябры. А як жа тады стварыўся гэты пляж, калі чапаць шкло нельга? З гэтым пляжам звязана вельмі цікавая гісторыя. Раскажи, Лесик. Калісьці на месцы гэтага пляжа была звалка. Людзі вывозілі розныя смецці, сярод якіх былі бутэлькі і слоікі. Бераг акіяна не самае падыходзячае месца для звалкі. Вядома, не самае лепшае. Уявіце сабе, гара смецця каля самага прыгожага акіяна. Але як жа з гэтай гары смецця атрымаўся шкляны пляж? Гэта ўсё прырода. Хвалі акіяна на працягу некалькіх дзесяцігоддзяў амывалі шкло. Яны яго быццам бы шліфавалі. І такім чынам гара смецця ператварылася ў рознакаляровыя каменьчыкі? Менавіта так. Прырода можа стварыць цуд, але выкідаць смецце на пляж, ды і ўвогуле куды захочацца, дрэнная справа. Вельмі дрэнная, але я ведаю справу, якая ўсім нам спадабаецца. І што гэта за справа? Прапаную паглядзець мультфільм. Калі ён будзе такі ж цікавы, як гісторыя Лесіка пра шкляны пляж, то я буду глядзець. А вось зараз і ўбачым. Ой, сябры, а хто ў нас так любіць чытаць? Лесик, так гэта ты. Ты ж вучоны. Кнігі мае, але не проста так яны тут ляжаць, сябры. А што? Сёння якое-небудзь кніжнае свята? Можна сказаць і так, Кася. Але нават не свята, а важны дзень у гісторыі. Расказвай, Лесик, што за дзень? Менавіта сёння, 30 верасня, у 1492 годзе ў Германіі надрукавалі першую кнігу. О, важная падзея! І хто ж надрукаваў тую кнігу? Гэта быў вельмі разумны вынаходнік Іаган Гутенберг. А як жа яе надрукавалі? Я чула, што раней кнігі пісалі ад рукі. Іаган рабіў па-другому. Іаган Гутенберг сапраўды быў вельмі таленавітым вынаходнікам. Менавіта таму ён стварыў друкарскі станок. І пасля гэтага людзі сталі больш актыўна чытаць? Безумоўна! З гэтага моманту кнігі перасталі быць такімі дарагімі, і ствараць іх было значна прасцей. Увогуле, Лесік, вось ты шмат чытаеш. А навошта гэта? Як навошта, Касечка? Кнігі – гэта практычна машына часу. Я чуў, што машыны часу не існуе. А я веру, што яна ёсць. Тым больш, што Лесік вучоны і лепш за нас ведае. А вы паспрабуйце пачаць чытаць. І тады зразумееце, што кнігі могуць пераносіць куды толькі захочацца. Калі кніга пра космас, то ў космас. Калі пра лес, то ў лес. А калі пра гісторыю, то на шмат гадоў назад. Вось гэта сапраўдны цуд. А яшчэ чытанне кніг паляпшае нашу гаворку. Гэта як? Калі ты чытаеш, то пазнаеш многа новых слоў і запамінаеш іх. Так ты становішся больш разумным. А ёсць якія-небудзь незвычайныя кнігі? Безумоўна, Кася, існуе ядомая кніга. Гэта значыць, ням-ням-ням, што яе можна з'есць? Ням-ням-ням, можна. Яна створана з шакаладу. Такія ядомыя кнігі рэдкі, але вельмі цікавы від мастацтва. Такія кнігі мне б спадабаліся. А ёсць нябачныя кнігі. Нябачныя кнігі? Гэта як? А вось так. Яны напісаны спецыяльнымі нябачнымі чарніламі. А каб прачытаць іх, кнігі неабходна нагрэць. Нішто сабе, зараз жа бяру кнігу і пачынаю чытаць. І я таксама. Але спачатку давайце паглядзім цікавы мультфільм. Цікавы быў мульцік. А ваш дзень, сябры, няхай таксама пройдзе вельмі цікава. Надышоў час развітвацца, але мы не сумуем. Бо сустрэнемся заўтра зранку У нашым добраранку! Хе-хе! Хе-хей!
Ха-ха-ха.